25 год пазбаўлення волі ў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Такі прыгавор вынесены судом у дачыненні жыхара Зэльвінскага раёна. Па выніках расследавання крымінальнай справы даказана віна мужчыны ў забойстве 4-гадовай дачкі. Нагадаем, у кастрычніку мінулага года жыхар вёскі Мадзейкі Зэльвінскага раёна на глебе раптоўнай агрэсіі збіў дачку. Мужчына наўмысна нанёс дзяўчынцы не менш за 36 удараў рукамі і нагамі. Праз два дні ад атрыманай шырапна-мазгавой траўмы пацярпелая памерла ў бальніцы. Таксама вядома, што да гэтага цягам тыдня дадзены грамадзянін прычыняў фізічныя і псіхічныя пакуты сваім малым дзецям, двум сёстрам. Па сукупнасці учыненых злачынстваў калегіі Гродзенскага абласнога суда вынесены канчатковы вердыкт, а менавіта 25 год пазбаўлення волі ў папраўчай калоніі ва ўмовах узмоцненага рэжыму. Прыгавор у законную сілу не ўступіў і можа быць абскарджаны ў апеляцыйным парадку. Па меркаванні дзяржаўнага абвінаваўцы, дадзеная трагедыя стала магчымай з-за неналежнага выканання службовых абавязкаў работнікамі дзяржаўных органаў Слонімскага раёна. З лета 2019 года яны не кантралявалі сітуацыю ў сям'і, з якой спачатку адбіралі малалетніх дзяцей пад акрыцці нумар 18, а потым вярнулі на выхаванне аднаму бацьку. Віноўныя асобы прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці.